Гэтыя дзве песні былі прыкладна напісаны адначасна пасля наведвання поля Варшанскага, падворша Крапівінскага. Вот, тады, я памятаю, 500 годкі адзначалі, гэта 14 год быў. І Алесь Пушкін мне кажа, наш вядомы мастак з Піцера: «Абавязкова прыязджай, там па-першае бардаўскі фэст, ты не пераначуеш там у намёце». Ну, конечно, не мог я не прыехаць. І па наведванні гэтага поля, недзе ўжо праз месяц, калі ў Палацы мастацтва ў Менскім адкрывалася выстава, прысвечаная 500-годдзю арт-творчага «Рубон», я вот гэтую песню ўжо выконваў. Значит, перад гэтай песняй там шмат гістарычных тэрмінаў. Я раблю звычайна такія заўвагі. Паштовы — гэта шараговы гусарскай роты альбо харупы. Ротмістр, адпаведна, камандзір яе. Прапарэц — гэта такі невялікі трохпутны сцяжок, які мацаваўся да верху дзіды. Як вы ведаеце, у нашых і рыцараў, і ў крылатых гусараў яны былі белыя з чырвоным крыжам святога Юрыя, які, ну, патрона беларускіх рыцараў. Значыцца, будзе там перафраз выразу «Гэй, ліцвіны», ці дакладней поклічу «Гэй, ліцвіны, Бог нам радзіць». Гэта той покліч, з якім наши воі ішлі ў бой. Ну і яшчэ большой, там у песні вялікі, а так большой полк — гэта галоўная тактычная адзінка расійскага войска. У седлах нудзімся без бою. Не ў гуморы ротмістр, дзе ж той трэці Рым? Глядзіць невясёла малады паштовы, толькі сцяг над намі німбам на вятры. Наўздагон за хеўрай пераход не блізкі, але ўжо відаць далёка ворага ў агні, што гараць у цемры неабсяжным брыскам. Зранку іх адведаем, а покуль адпачні. Крылы за плячыма, а на крылах воля. У далонях дзіды, у бохвах палашы. Берагуць айчыну конныя анёлы, чырванню на белым крыж на прапарцы. Чырванню на белым крыж на прапарцы. Громы на кірасах, нябесная харуква. Коні нецярпліва капытамі б'юць на халопаў царскіх, хваляй харалужных, седакоў сваіх намётам панясуць. Полк вялікі спіны паказаў бязладдзі, не стрываў удару, хіснуўся ды пабег. Нездарма ліцвінам усемагутны радзіць, конныя анёлы, богі на вайне. Крылы за плячыма, а на крылах воля. У далонях дзіды, у бохвах палашы. Берагуць айчыну конныя анёлы, чырванню на белым крыж на прапарцы. Чырванню на белым крыж на прапарцы. Крылы за спіною, а на крылах воля. У далонях дзіды, у бохвах палашы. Берагуць айчыну конныя анёлы, чырванню на белым крыж на прапарцы. Крыж на прапарцы, крыж на прапарцы. Дзякую. Так, яшчэ адну, напэўна, прачытаю.